Дорогие учителя воскресных школ и все те, кто смотрит видеокурс «Педагог Петрович». В нашей церкви сейчас, на данный момент у нас февраль 2026 год, проходит уникальная выставка «Библия в Беларуси». И вы услышите сейчас очень интересную экскурсию, которая, еще более верю, вдохновит вас. И та информация, которую вы услышите, побудит вас проповедовать Слово Божие, понимая, что это главный учебник, который вы должны передать вашим детям. Шановные сябры, мы с вами знаходимся на унікальнай выставе, которая называется «Библия у Беларуси». Як вы разумееце, с назвы яна прысвечана самай важнай кнізе ў гісторыі чалавецтва Бібліі. Кнізе, которая з'яўляецца унікальнай крыніцай для навучання як дарослых, так і дзяцей. Гэта кніга, з которой мы можам даведацца, хто такі Бог і як нам правільна адносіцца да Бога і да чалавека. Наша выстава юбілейная. Яна прысвечана 500-гадоваму юбілею беларускай Бібліі, таму што у 1525 годзе наш земляк Францыск Скарына надрукаваў сваю апошнюю біблійскую кнігу «Апостол» у Вільні. У 2025 годзе, калі мы пачалі нашу выставу, спаўнялася 500 год з гэтай падзеі. У гэтым годзе, 2026, мы працягваем юбілеі, таму што 2026 год з'яўляецца годам беларускага Евангелія. Роўна 450 год таму наш земляк Васіль Цяпінскі зрабіў пераклад Евангеліяў на беларускую мову і надрукаваў іх. І роўна 100 год таму наш земляк баптысцкі пастар з Берасця Лукаш Дзекуць Малей зрабіў пераклад Евангеліяў на сучасную беларускую мову і надрукаваў іх. Прагуляемся па нашай выставе. Наша выстава пачынаецца з дэманстрацыі старажытных прыладаў для пісьменства, такіх як папірус, такіх як пергамен, воскавыя таблічкі, тыя матэрыялы, которымі і на которых пісалі словы. Гэта вельмі важна, таму што памяць чалавека недасканалая, і дзякуючы таму, што ўсе гэтыя прылады былі вынайдзены ў свой час, Слова Божие перепісвалася і дайшло да нашага часу ў нязменным выглядзе. Гісторыя чалавецтва пачынаецца з Месапатаміі, міждуреччя рек Тыгр і Эфрат. Калі мы чытаем Біблію, то знаходзім, што Эдэмскі сад знаходзіўся якраз такі паміж гэтымі рекамі, бо сказана, што омываўся 4 рекамі. Гісторыя чалавецтва ўзнікае там, і там жа мы знаходзім горад Ур халдзейскі, з которага ў свой час быў пакліканы Абрагам разам са сваёю сям'ёю, таму што Господ захацеў пачаць ад яго Божий народ. Народ, который ведае Бога, стваральніка света, і пакланяецца яму. У Абрагама нарадзіліся сын Ісаак, у Ісаака сын Якуб, і такім чынам хрысціянскую веру нават называюць верай Абрагама, Ісаака і Якуба. Мы маем на нашай выставе некалькі клінапісных таблічак, шумерскую і хетскую клінапісную таблічку. Хетская клінапісная таблічка з'яўляецца доказам даставернасці Бібліі, таму што да пачатку 20-го стагоддзя пра хетаў як народ было вядома толькі з Бібліі. Некаторыя людзі сумняваліся, што Біблія змяшчае даставерную інфармацыю, бо піша пра нібыта неіснуючыя народы. Але калі археолагі раскапалі мясцовасць, дзе пражывалі хеты, былі знойдзены рэшткі іх культуры, пісьменнасці, было даказана, што хеты як народ існавалі, і на Біблію пачалі глядзець зусім інакш, як на гістарычна даставерную крыніцу. Свой росквіт Ізраіль перажываў у часы Давіда і Саламона. Але адным з першых аўтараў Бібліі лічыцца Маісей, который напісаў першыя 5 кніг Бібліі. Праз Маісея таксама Господам былі дадзены людзям 10 прыказанняў. Менавіта гэтыя 5 кніг, напісаныя ў свой час Маісеем, стварылі свяшчэнную кнігу для юдэяў, которая называецца Тора. І мы маем вось скрутак Торы, который даволі вялікага памеру, і на той момант
Тора была зручная для выкарыстання, сшывалася з пергаменаў, з вось гэтых скур выдзеленых жывёлаў і надолга магла захоўвацца. У Ізраілі існавала такая асаблівая традыцыя перепісвання свяшчэнных кніг. Перепісчык павінен быў зрабіць гэта дасканала без памылак, таму што калі ён дапускаў памылкі, то такая Тора лічылася некашэрнай, несвяшчэннай і нельга было чытаць у сінагозе. Дзякуючы такому дасканаламу падыходу, Слова Божае захоўвалася праз стагоддзі ў нязменным выглядзе. Адным з экспанатаў нашай выставы з'яўляецца цыліндр Кіра, который таксама даказвае даставернасць Бібліі, таму што на гэтым цыліндры запісаны спісак добрых справаў персідскага царя Кіра. А ў Бібліі мы знаходзім інфармацыю, што персідскі цар Кір адпусціў Зарававеля вярнуцца ў горад Ерусалім і пачаць адбудоўваць храм Саламона. Сярод спіска добрых справаў Кіра таксама згадана, што ён дазволіў вярнуцца заняволеным народам на сваю радзіму. Як мы бачым, біблейскае апавяданне, яно цалкам супадае з той інфармацыяй, которую мы атрымліваем з небіблейскіх крыніц, што пацвярджае даставернасць пісання. Самый ранні экспанат, который утрымлівае біблейскі тэкст, гэта вось такія срэбраныя скруткі, вось тут яны знаходзяцца ў павялічаным памере з кетеф хіном, которые былі знойдзены падчас раскопак горада Ерусалім, такога ўскрайку кетеф хіном у адной з магілаў. Нагадвалі гэтыя скруткі такую фальгу, на которой былі выціснуты літары. Калі вучоныя расчыталі, аказалася, што гэта слова, так называемое добрословение Аарона з кнігі лікаў з 6 раздзела, которое гучаць «Доброславі цябе Господь і захавае цябе». Датуюцца гэтыя скруткі 7-6 стагоддзям да нараджэння Ісуса Хрыста, таму што мы ведаем, што Біблія стваралася на працягу доўгага часу і стваралася каля 40 рознымі аўтарамі, розных прафесіяў, розных заняткаў, але, нягледзячы на гэта, яны пісалі словы, которые ім адкрываў Господ. Таму Біблія лічыцца боганатхнёнай кнігай. Усе 66 кніг Бібліі, кананічны варыянт, яны паміж сабою складаюць адну цэласнасць. Яны пранізаны адной цэльнай ідэяй. Яны паведамляюць нам пра збаўцу, пра Ісуса Хрыста. Стары запавет апавядае розныя прароцтвы, што Ісус Христос павінен з'явіцца, Месія, збаўца павінен з'явіцца на гэтай зямлі. А ў новым запавеце мы ўжо чытаем, як гэта здзейснілася, і аўтары новага запавету, яны шматкроць спасылаюцца на стары запавет і цытуюць яго. Паколькі наша выстава прысвечана Бібліі і гісторыі Бібліі, то, конечно, важна згадаць, што першым такім вядомым значным перакладам біблейскага тэксту з'яўляецца пераклад старога запавета з яўрэйскай мовы на греческую мову, зробленый у Егіпце у 3 стагоддзі да нараджэння Ісуса Хрыста, і гэты пераклад атрымаў назву Септуагінта. Зроблены ён па замове егіпецкага кіраўніка Пталемея Філадельфа для знакамітай Александрійскай бібліятэкі. Сама назва Септуагінта паходзіць з греческай мовы, паколькі ў греческай мове септа азначае 70, а паводле падання гэтым перакладам займаліся 70 перакладчыкаў. Такім чынам, мы атрымалі першы пераклад свяшчэннага пісання з старажытнай гебрайскай мовы на мову греческую. Мы зараз знаходзімся ў самым цэнтральным моманце чалавечай гісторыі, моманце нараджэння Ісуса Хрыста, нараджэння збаўцы. Так сталася, што паводле Божага закону расплата за грэх павінна была стаць смерць. Але Господ, Ён любіць людзей і не жадае смерці чалавека. Таму Ён пасылае ў гэты свет свайго Сына, Ісуса Христа, который приходит, чтобы откупить наш с вами грех. Той человек, который верит у Иисуса Христа, принимая это в своем сердце, называется христианином. Уся гісторыя Старога Запавету
которая показывае гісторыю ізраільскага народа, гісторыю, калі ізраільскі народ то набліжаўся, то аддаляўся ад Бога, паказвае нам, што чалавек сам сваімі ўласнымі намаганнямі і цэлыя народы мы не можам для сябе здабыць збаўлення. Таму што збаўленне – гэта вялікая ласка Божая, которую можа для ўсіх нас даць толькі Господ. І з'яўленне Ісуса Христа якраз такі ёсць праявай гэтай ласкі Божай. Выдатнай дэманстрацыяй гэтай Божай любові з'яўляецца знакамітая карціна Рембранта, створаная на пачатку 17 стагоддзя ў Галандыі, прысвечаная біблейскай гісторыі вяртання блуднага сына. Кожны з нас з вами можа пабачыць сябе ў асобе вось гэтага чалавека, который стаіць на каленях гэтага блуднага сына, таму што ўсе мы грешнікі і павінны перед Богом скарыцца, стаць на калені. А ў асобе Отца паўстае сам Господ Бог, который вельмі моцна любіць кожнага з нас і гатовы нас прыняць у кожны момант, абы толькі мы пакаяліся і захацелі наблізіцца да Бога. Сам Рембрандт, як кажуць мастацтвазнаўцы, вельмі цікава перадаў вось гэтую паўнату Божай любові. Кажуць, што рукі на гэтай карціне, яны розныя. Адна рука мужчынская, а другая жаночая. А мужчынская, як нібыта, атаясамлівае такую моц і сілу айца, а жаночая – любоў і пяшчоту маці. А Божая любоў, яна ўсё разам гэта ў сабе увасабляе. Гэтая карціна таксама з'яўляецца выдатным сведчаннем еўрапейскай культуры і гісторыі. У пэўны час Ян Павел II, папа рымскі, сказаў, што гісторыю Еўропы немагчыма зразумець без Христа. Чалавек, который ні разу ў сваім жыцці не чытаў Біблію і не ведае, хто такі Ісус Христос, на жаль, не зможа зразумець большасці твораў еўрапейскага мастацтва, архітэктуры, скульптуры, літаратуры, таму што яны натхнёныя біблейскімі матывамі. Біблія з'яўляецца самым выдатным падручнікам. У гісторыі мы знаходзім, што ў сярэднявеччы, калі многія людзі не ўмелі чытаць, не валодалі граматай, то у Бібліі было прынята вельмі абільна размалёўваць малюнкамі рознымі. Таму што людзі, падышоўшы і глянуўшы вось на гэтыя старонкі, по малюнках маглі зразумець біблейскую гісторыю. Гэта дапамагала людзям таксама набліжацца да Бога. Перед намі тут ёсць старонкі з Бібліі саміх англійскіх каралёў і са зборніка Ротшильдаў знакамітага. Такія выданні называюць ілюмінаванымі выданнямі, ілюмінаванымі бібліямі, а самі гэтыя малюнкі называюць ілюмінацыямі. Паколькі выстава называецца «Біблія ў Беларусі», то, конечно, мы, вывучаючы самі вытокі, адкуль паходзіць Біблія, мы набліжаемся і да беларускіх земляў. На нашых землях аднымі з першымі прапаведавалі Кірыл і Мефодій, але ў іх такая вынікла незадачка. Яны заўважылі, што славяне паміж сабою размаўляюць, мова ў іх ёсць, але пісьменнасці славянскай не існавала кніг, запісанай славянскай граматай, таму што яе проста не было ў прыродзе. І вось для таго, чтобы запісаць для славян слова Бібліі, імі была придумана кірылічны алфавіт. І менавіта кірыліцай у далейшым да нас прыходзяць самыя першыя кнігі. Такая самая першая кніга для беларусаў, которая захавалася, гэта тураўскае Евангелие, створаная ў знакамітым горадзе Тураве, і гэта кніга якраз таки запісана кірыліцай. Гісторыю Біблію ў Беларусі немагчыма уявіць без нашага першадрукара Францыска Скарыны. 6 жніўня 1517 года у Празе ён распачаў справу свайго жыцця, а менавіта друкаваць Біблію на роднай беларускай мове для свайго народа. Чаму Францыск Скарына гэта рабіў? Бо ён ведаў, што ў Бібліі сабраная ўся мудрасць, неабходная чалавеку для жыцця. Як ён сам пісаў,
там ёсць лекі для душы і цела. Ён хацеў, чтобы гэтыя лекі былі даступныя ягонаму народу. Таму у Празе, а потым у Вільні ён друкуе значную частку Бібліі на зразумелай мове. Гэта супадае па часе з значнымі падзеямі, которые адбываюцца ў Еўропе. Трэба сказаць, што сам учынак Францыска Скарыны быў вельмі мужны, таму што ў той час перакладчыкаў Бібліі і тых, хто друкаваў Біблію на нацыянальных мовах, іх пераследавалі. Напрыклад, вядома, што першы англійскі такі пераклад Новага запавету з'явіўся ў 1525 годзе, і гэта быў пераклад Уільяма Тіндейла. Але за тое, што Вільям Тіндейл гэта зрабіў, яго пазней знайшлі ў Еўропе і пакаралі смерцю. Таму для Францыска Скарыны гэта быў вельмі мужны учынак пачаць Біблію друкаваць на роднай мове. У 1517 годзе, 31 кастрычніка, у Еўропе адбылася вельмі значная падзея, таму што каталіцкі монах-аўгусцінец Мартин Лютер прыбіў свае знакамітыя 95 тэзісаў супраць індульгенцыі. У іх ён асудзіў небіблейскую практыку тагачаснай царквы прадаваць адпушчэнне грехоў за грошы. Сам Мартин Лютер, ён з'яўляўся выкладчыкам Віттенбергскага універсітэта, рыхтаваў будучых святароў, і чытаючы Біблію, ён, конечно, разумеў, што ў Бібліі пра такое не напісана, што толькі праз ласку Божую і праз веру чалавек можа атрымаць збаўленне. Але конечно, за гэта Мартина Лютера не пахвалілі, а паклікалі на суд. На судзе яму было загадана адмовіцца ад таго, што ён напісаў. Але Мартин Лютер, ён застаўся прынцыповым. Ён сказаў, што пакуль мяне на аснаванні здаровага сэнсу і пісання не пераканаюць у тым, што я памыляюся, на гэтым стаю і не магу інакш. Хоць па сутнасці ён гэтым падпісаў сабе такі смяротны прыгавор, яго адлучылі ад царквы і маглі, ў прынцыпе, пакараць смерцю, але у Мартина Лютера знайшліся вельмі добрыя заступнікі, некаторыя нямецкія князі, которым падабалася тое, чаму вучыць Мартин Лютер, яны яго выкралі, пасадзілі ў замак Вартбург, і там, у кельі, пад чужым іменем юнкера Йорка, ён хаваўся некалькі гадоў, і ўвесь гэты час ён рабіў пераклад Бібліі на нямецкую мову. Дзякуючы гэтаму перакладу Мартина Лютера, нямецкая мова атрымала сваё такое адзінства, таму што да гэтага ў розных нямецкіх княствах гаварылі сваімі дыялектамі і гаворкамі. Але дзякуючы таму, што Біблія Мартина Лютера сталі вельмі папулярнай сярод усіх немцаў у розных княствах, яе чыталі, утварылася адзіная нямецкая мова. І таму немцы удзячныя Мартину Лютеру за нямецкую мову. Ну, а сам гэты учынак Мартина Лютера, ён стаў пачаткам рэфармацыі, пачаткам рэформы царквы, таму што Мартин Лютер заклікаў царкву рэфармавацца згодна з Бібліяй. Ад гэтага моманту бяруць пачатак большасць пратэстанцкіх цэркваў. Такія як лютеране, кальвіністы, ну і гэтак далей да сучаснасці, там баптысцкія цэрквы, пяцідзясятнічскія цэрквы, евангельскіх хрысціян. Адным з паплечнікаў Францыска Скарыны на нашых землях з'яўляўся Васіль Цяпінскі. І мы маем тут Евангелие Васіля Цяпінскага, як мы ўжо казалі на пачатку нашага падарожжа, што з гэтым выданнем звязаны юбілей 2026 года, таму што роўна 450 год спаўняецца з той падзеі. Важно сказаць, што выданне Бібліі Францыскам Скарынам, Васілём Цяпінскім, крышачку пазней Мікалаем Радзівілам Чорным у Берасці, выданнем берасцейскай альбо радзівілаўскай Бібліі, пазней яшчэ Сымонам Будным выданнем Бібліі, мы бачым, што на нашых землях Вялікае княства Літоўскага толькі за адно стагоддзе 16 з'явілася вельмі шмат біблейскіх тэкстаў на зразумелай мове. Гэта стала перадумовай для росквіту нашага грамадства, таму што сакрэт для
росквіту кожнага грамадства гэта любіць Бога і любіць бліжніх сваіх, любіць свой народ, сваю краіну, сваю бацькаўшчыну. Францыск Скарына, Васіль Цяпінскі, Сымон Будны гэта былі людзі, которые падавалі гэтаму прыклад. Таму што любоў гэта не проста словы, а гэта дзеянні. І дзякуючы таму, што людзі атрымалі значна больш шырокі доступ да Бібліі і Біблію чыталі і імкнуліся жыць паводле Бібліі, гэта якраз такі і прыносіла росквіт у наша грамадства. А 16 стагоддзе стала залатым векам Беларусі. Это і развіццё друкарняў, і развіццё эканомікі, прыняццё розных перадавых законаў у гэты час. Напрыклад, у 16 стагоддзі мы ведаем, што былі створаны статуты Вялікага княства Літоўскага, которые з'яўляюцца самым дасканалым юрыдычным зборнікам на той момант ва ўсім свеце. У ім мы знаходзім і вялікую верацярпімасць, бо было прапісана, што хрысціяне розных канфесій, яны роўныя перед законам. Там мы знаходзім і выбарнасць каралей, і вяршэнства права, так што закону павінен быў падпарадкоўвацца і сам манарх. Там мы знаходзім шмат іншых таких передовых законаў, напрыклад, которые забаранялі забіваць дзяцей ва ўлонні маці, супраць абортаў былі скіраваны. Там былі першыя экалагічныя законы прапісаны, там супраць разбурення птушыных гнёздаў і так далей. Все гэта стварала падставу для таго, што наша краіна была адной з самых свабодных краінаў таго часу. І таму да нас у Вялікае княства Літоўскае у той час беглі ганімыя ў сваіх краінах хрысціяне. З Францыі, Англіі, з Расіі к нам прыбегалі ў Вялікае княства Літоўскае. Таксама і адносна юдэяў, которые былі ганімыя ў Еўропе. У гэты час яны масава перасяляюцца ў межы Вялікага княства Літоўскага, таму што тут іх прынималі, тут яны мелі свабоду, а вялікі князь Вітаўт нават надаў спецыяльны такі прывілей еўреям Берасці, яны мелі права на самакіраванне, ну і весці свой бізнес, сваю справу. Такім чынам, 16 стагоддзе гэта для нас залаты век. А стаў ён магчымым дзякуючы таму, што людзі чыталі актыўна Біблію і імкнуліся жыць паводле Слова Божага. У эпоху рукапісных Біблій Біблія з'яўлялась вялікай рэдкасцю, таму што працэс перапісвання Бібліі ён вельмі доўгі і марудны. Калі Йоган Гутенберг у 1455 годзе вынайшаў друкарскі станок, а вынайшаў ён яго з былога вінаграднага преса, которым давілі вінаград. Паколькі ён сам быў майстрам-ювелірам, ён придумаў, як атліваць, выліваць асобныя літаркі, з которых потым складались словы, со словаў цэлыя сказы, а со сказаў цэлыя сторонки, которые назывались матрицами. Наша матрица на нашем станку сучасным, яна таксама сучасная силиконовая, але ў тыя часы такія матрицы стварались з асобных таких вось літарак металлічных, которые былі паміж сабою змацаваныя. Як выглядаў вось гэты працэс друкавання? Калі была готова матрица, друкар павінен быў узяць чернила, которыми гэтая матрица промазывалась сверху. Было вельмі важно, чтобы уся паверхня літар, рамачак была покрыта гэтымі чернилами. Пасля гэтага майстар-друкар накидываў рамку, которая задавала формат, чтобы малюнак постоянно на сторонке атрымліваўся у адным і тым жа месцы, у цэнтры. Пасля гэтага майстар клаў аркушык паперы, і гэты аркушык паперы трэба было вельмі моцна прыціснуць. Для гэтага і выкарыстоўваўся друкарскі прес. У выніку такіх нескладаных маніпуляцый майстар-друкар адносна хуткім чынам атрымліваў вось такія прыгожыя аркушыкі, на которых надрукаваны малітва «Ойче наш» з карынаўскім шрифтом. А мы з вами, калі мы заўважылі, у нас там за вакном
адбываецца жыццё. Часам там праходзяць людзі, бегаюць сабачкі і відны шпіль гатычнага сабора. Таму што мы з вами знаходзімся ў сярэднявечным горадзе Празе, у майстэрні самога Францыска Скарыны, дзе наш майстар распачаў займацца справай свайго жыцця друкаваннем Бібліі для беларусаў. Калі вучоныя аднавілі друкарскі станок Йоганна Гутенберга і паспрабавалі на ім друкаваць цэлы дзень, то за цэлы дзень у іх атрымалася надрукаваць дзесьці каля 1800 старонак. Переписчик, переписывая Библию, мог переписать за один день от 3 до 10 сторонок. И мы можем с вами полічыць, як паскараўся працэс стварення кніг і стварення Біблій пасля вынаходніцтва друкарскага станка. Гэта стала сапраўднай рэвалюцыяй, а сама Біблія, Слова Божие, стала значна бліжэй да людзей. Пасля духоўнага прабуджэння 16 стагоддзя, калі мы перажылі свой залаты век, на жаль, на некалькі стагоддзяў быў такі час заняпаду, крызісны час. Але Господ дае новае духоўнае прабуджэнне на пачатку 20 стагоддзя. У значнай ступені гэтае прабуджэнне было звязана з дзейнасцю баптысцкага пастара з Берасця Лукаша Дзекуцьмалея, который аб'ездзіў большую частку беларускага Палесся і заснаваў дзесяткі баптысцкіх цэркваў. Менавіта дзякуючы гэтаму пастару быў створаны пераклад пісання новага запавету на сучасную беларускую мову. У 1931 годзе у Хельсінках быў надрукаваны новы запавет і псальмы ў перакладзе Лукаша Дзекуцьмалея. Але свае першыя пераклады асобнымі евангеліямі ён пачаў выдаваць у 1926 годзе. І таму у гэтым годзе, ад 1926 года, мы маем 100-гадовы юбілей, і гэта яшчэ адна дата, которая паказвае нам, што гэты год – гэта год беларускага Евангелія. Акрамя Лукаша Дзекуцьмалея, варта прыгадаць вядомага кожнаму, напэўна, беларусу чалавека Анатоля Клышку, бо кожны з нас вучыўся у свой час у школе па букварях Анатоля Клышкі. Але мала хто ведае, што гэты чалавек таксама займаўся перакладам пісання. Вось гэты новы запавет быў перакладзены Анатолем Клышкам на беларускую мову. У нашай калекцыі ёсць шмат цікавых выданняў. Напрыклад, яшчэ адным з'яўляецца вось гэта святое Евангелие, которое было перакладзена братам нашага народнага пісьменніка Якуба Коласа Міхасём Міцкевічам. А ягоная дачка Марія не вельмі даўно перадрукавала гэтае выданне вось прямо так з вучнёўскіх сшыткаў ад рукі перапісаны пераклад самога Міхася Міцкевіча. Прыкметай новага духоўнага прабуджэння, которое беларусы пачалі перажываць з 1990-х гадоў, з'яўляецца вось гэтае абіле літаратуры біблейскай на беларускай мове. Сярод іх і выданні поўнай Бібліі па-беларуску, і дзіцячыя выданні Бібліі, і новыя запаветы. Адным з апошніх такіх выданняў з'яўляецца пераклад з арыгінальных моваў, который з'явіўся ў 2023 годзе ў перакладзе Антонія Бокуна. Гэта полная Біблія, которую сёння вы маеце магчымасць атрымаць у падарунак, і, конечно же, кожнага беларуса, асабліва ў гэтыя юбілейныя гады, мы натхняем хоць раз у жыцці прачытаць Слова Божие на сваёй роднай беларускай мове. Гэта было жаданне Францыска Скарыны, Сымона Буднага, Васіля Цяпінскага і многіх іншых дзеячоў нашай гісторыі. Я думаю, што гэта і жаданне самога Бога, бо калі існуе беларуская мова, то гэта Господ стварыў яе, і ён жадаў, чтобы гэты народ карыстаўся сваёй роднай мовай. Францыск Скарына, пожадай, калі ласка, і дай парады настаўнікам нядзельных школ. Шановные наставники недельных школ, жадаю вам мудрости и терпения в вашей высокоровной справе. Памятайте, что ваша праца – это не просто навучанне, а освятленне душаў і сэрцаў. Нехай ваша любоў да ведаў будзе прыкладам для вучняў, і кожнае слово, як добрае насенне, прыносіць плён вучыні.
глядзіце, у 16 стагоддзі быў вынайдзены такі цікавы фармат кнігі, калі людзі адпраўляліся ў падарожжа і трэба было ўзяць адразу некалькі кніг, то придумалі сшываць кнігі разам. Вось у гэтай кнізе пад адною вокладкай у мяне знаходзіцца цэлых 6 кніг. Вот глядзіце, давайте з вами разам лічыць. Открываю першая кніга, з гэтага боку открываю другая кніга. Вот так открываю гэтую кнігу і перед нами. Третья книга. С гэтага боку открываю. Четвертая книга. Пятая книга. И шестая книга. 6 книг под одной вокладкой называется шестикнижие. Запомнили? Это могли быть только библейские книги, все 6, например, там Псалтырь, Евангелие, там книга пророка якого-нибудь. Секрет поспіху для Білорусі. Добре? Секрет успеху Беларуси. Любіть Бога і Білорусь. Давайте повторимо. Любіть Бога і Білорусь. Любіть Бога і Білорусь. Нельга любіть Білорусь, але не любіть Бога, бо без Бога нічого не має сенсу. Так? І нельга любіть Бога, але не любіць Беларусь, бо Бог не просто так поставіў вас на гэтай зямлі, не просто так ён дам вам Беларусь за радзіму, і ён хоча, каб вы служылі яму тут і Беларусі таксама. І так, які у нас секрет? Любіть Білорусь і Білорусь. Любіть Бога і Беларусь. А з чаго папірус рабілі, хто з вас ведае? Не, з кары рабілі берасту, напрыклад. А вот это? С риса? Не з риса. Атрымліваліся вось такія аркушыкі, на которых можна было пісаць. Там крышечку далей вы пабачыце дакументы напісаныя вось на такіх вось аркушыках. Ну, а вось гэты цікавы матэрыял, паглядзіце. Хто з вас здагадаецца, што гэта ў нас такое? Это пергамент. Пергамент тоненька выделывалась скура жывёлы, і гэта вельмі трывалы матэрыял, яго немагчыма разарваць, бачыце? І менавіта з такіх пергаменаў сшываліся скруткі, вось там вы пабачыце скрутак Торы, і записываліся біблейскія тэксты і маглі на доўгі час захоўвацца. А вот старажытнасці карысталіся вось такім планшетам, который называется цэра, гэта воскавая таблічка. А пісалі на ім, на гэтым воску, з дапамогай вось гэтай палачкі, которая называется стилус. А як ваши палочки в планшете называются? Так само стилус. Бачите, эта назва, оказывается, мае больш чым 2000 гадоў, да? Вось вельмі старажытнага паходжання. Свята звычайна пачыналася з гука вось гэтага музычнага інструменту. Можа, сярод нас ёсць трубачы, не? Хто умее граць, не? Не? Я так... Умеешь в горн дуть, не? Попробуем. Прыкладна так гучыць рог вось гэты, да, шафар. І ў Бібліі ёсць адна гісторыя, калі Божий народ, ізраільскі народ, павінен быў 7 разоў абыходзіць вакол горада Ерихона, а потым ім было сказана затрубіць у трубы. Трубілі вось якраз такі ў шафары. І што ў выніку адбылося? Сцены Ерихона абваліліся, правильно. Вот вы уже прослушали, как на самом деле очень долго надо было создавать книгу. Сколько надо было дней создавать одно Евангелие и сколько овечек? На одно Евангелие надо было 500 овечек. И несколько дней уделить на то, чтобы создать одно Евангелие, а может и месяц. Поэтому здесь у нас тоже будет своего рода задание похожее, но вам нужно будет вместо шкуры использовать вот этот вот кинетический песочек. Его разровнять, сделать ровную дощечку, и потом вы можете выбить слова благодаря вот таким вот кубикам. Вы можете как свое имя написать, а можете те, что есть. Как раз таки вы сегодня узнали, еще раз повторили, Франциска Скорина, а кого еще? Скажите. Здесь, конечно же, вот вам кисточки, вы можете как и копать, так и песочком вот так вот аккуратненько его убирать и находить буквы. Здесь будет 4 слова из всех букв. Сколько букв, я вам пока не скажу. Все буквы, которые вы находите, можете вылаживать на стол. Вы будете очень хорошо их видеть, и затем вам будет легче слаживать 4 слова из этих букв. Конечно же, все буквы связаны с чем, как вы считаете? Вы сейчас увидели несколько. Ну, сперва попробуйте сами сложить.
Может, как раз-таки вы догадаетесь. Кто-нибудь помогайте слаживать. Елисей, слаживать. Тот, кто сложит слово, тот получит сладкий приз, небольшой, в виде конфетки. Что можно получить? Ребятки, давайте я вам допомогу. Сегодня у вас был один главный герой на выставке. Какой? Какие? Франциск. Скорина. Вот либо Франциск, либо Скорина. Здесь уже это слово будет. Попробуйте его найти. Бог. Давайте каждому, кто у нас участвовал, держите. Держите. А еще кто хочет конфету себе получить? Другую немножко. То есть вы берете сперва, выравниваете, а затем... А у кого нет? У кого нет?